Вітаю всіх на каналі Манеты і банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відэааглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 2 копеек узору 2009 года, маскоўская чаканка стары герб. Брак у нас двухбаковы, гэта у нас по рэверсу, вось такое саўдарэнне штэмпеляў. Бачна вось тут герб. І таксама вось тут з краю тут бачна літары. Давайте разглядим таксама аверс. Тут побачым с обратного боку у нас ідзе номінал, орнаменты і вось слово апеек. Тут копеек павінна быць. Такі вельмі цікавы брак. Такі бракі і падобны купляю да сваёй калекцыі. Хто знайдзе, можа на мяне звяртацца. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!